Лёд і полымя. У Мінскім абласным краязнаўчым музеі працуе выстаўка шкляной пластыкі. Каляровыя шкляныя вырабы паступова знікаюць з нашага паўсядзённага жыцця па той простай прычыне, што для іх вытворчасці патрэбны рэдказямельныя элементы. Таму многія рэчы перыяду другой паловы 20-го стагоддзя, зробленыя на прадпрыемствах Беларусі, у прыватнасці барысаўскага хрустальнага завода, можна ўбачыць толькі ў музеях. Гэта свайго роду спадчына, якая захавалася з часоў Савецкага Саюза. Над шклянымі вырабамі працавалі сапраўдныя майстры сваёй справы, мастакі, тэхнолагі і рабочае прадпрыемства. В полном ассортименте цветное стекло можно увидеть, конечно, только в старых квартирах, в сервантах наших бабушек, где действительно бездна вкуса и сложные технологии, связанные со стеклом. И поэтому мы стараемся сохранить все это и почаще показывать нашей публике. На выставе прадстаўлены розныя экспанаты, наборы посуду, вазы, графіны і сувеніры ў выглядзе раслін, жывёл і казачных персанажаў. Гульня святла і колеру заварожвае кожнага, хто бачыць прыгажосць, створаную рукамі і фантазіяй барысаўскіх майстроў. Мне хочется задержать ваше внимание и на этой изящной форме кувшина. Это характерная форма для стиля модерн конца 19-го, начала 20 века. Вытянутая форма. Очень сложная огранка и удивительный цвет. Сегодня таких вещей не делают, можно сказать. Это ювелирная работа и штучный товар, который требует очень высокого мастерства от огранщиков. Наперадзе